Прывітанне, вы на канале Гродно 1127 і наша новае відэа мы пачнем з пытання. Кім можа стаць дзіцё, калі вырасце пры ўмове, што яго выхоўвае дзядзька-пастар, а бацькі настойліва ўгаворваюць яго стаць святаром? Канешне ж, медыкам і батанікам, бо менавіта ім стаў Жан-Эмануэль Жылібер, той самы, які заклаў у Гродні батанічны сад, медычную акадэмію, а потым вярнуўся ў Францыю і патрапіў у турму. Таму новае відэа будзе прысвечана гэтаму чалавеку і Гродзенскай медычнай акадэміі. А перад тым, як мы папросім вас не пашкадаваць падабайку і падпісацца, папярэдзім, што для лёгкасці ўспрымання навукова-адукацыйнага матэрыяла мы разбілі гэтае відэа на дзве часткі. Таму не пашкадуйце падабайку, падпішыцеся на наш канал, а таксама націсніце на званочак, каб праз тыдзень не прапусціць другую частку гэтага відэа. Итак, французская вёска ў прыгарадзе Ліёна, 1741 год. У сям'і Жылібераў нарадзіўся сын, бацькі якога марылі, што ён стане святаром. Але хлопчык рос, і яго ўсё больш цікавілі раслінкі і калекцыі мінералаў. А падлеткам Жылібер патрапіў на ўскрыццё трупа ў анатамічным амфітэатры. У эпоху асветніцтва даволі папулярнае відовішча, такое своеасаблівае тэатралізаванае ўскрыццё трупаў лекарамі ў парадных строях. І як вынік, хлопец паступіў на медычны факультэт. Праз 3 гады ён паспяхова абараняе дыплом бакалаўра і яшчэ праз паўгады становіцца доктарам медыцыны і атрымоўвае афіцыйную ліцэнзію. Але ж гэта гісторыя не была б такой цікавай, калі б Жылібер не лікаваў людзей раслінамі, браў з пацыентаў грошы толькі калі яны вылікаваліся, а беднякоў увогуле лікаваў бясплатна. Далей у жыцці Жылібера пачынаецца цікавае. У Ліёне па замове гарадской адміністрацыі Жылібер стварыў батанічны сад. Прычым у гэты праект батанік уклаў асабістыя грошы, бо горад абяцаў кампенсаваць выдаткі, але гэтай кампенсацыі ён так і не дачакаўся, ды і ў выніку збанкрутаваў. Дарэчы, а што там чуваць ва ўсходняй Еўропе, а дакладней у Гродні? А там падскарбі ВКЛ Антоній Тызенгаус разгарнуў шырокія рэформы. У горадзе забудоўваюць мануфактурамі новы сучасны на той час раён Гарадніца. У ім жа 30 красавіка 1775 года адкрываюць медычную акадэмію, у якой няма дырэктара. І Тызенгаус не бачыць лепшай за Жылібера кандыдатуры, адказваць за гэта ўсё, ды запрашае яго ў Гродна. Збанкрутаваўшы, Жылібер не супраць. Таму 1 жніўня 1775 года выпраўляецца ў Гродна, але па дарозе гасцюе ў сяброў і ў выніку прыязджае ў наш горад толькі пад канец году. Ну а далей бюракратычна-юрыдычныя пытанні. У траўні 1776 года ён падпісвае кантракт на 10 гадоў. Паводле дамовы Жылібер павінен быў займацца навуковай і выкладчыцкай дзейнасцю, ды яшчэ дапамагаць у паляпшэнні паслуг аховы здароўя. Але ўжо першы набор у акадэмію адбыўся з вялікімі складанасцямі. Якімі? Чаму? Пра гэта мы распавядзем ужо ў наступным відэа. Але ладно, распавядзем зараз. Карацей, мясцовая шляхта была не вельмі зацікаўлена ў атрыманні іх дзецьмі медычнай адукацыі. Яны з падозрай ставіліся да прафесіі лекара і не спяшаліся аддаваць у новую акадэмію сваіх дзяцей. Маўляў, каб не нанесці шкоды шляхецкай годнасці. Таму Тызенгаус атрымаў падставы, каб набраць на навучанне дзяцей сялянаў і служачых з яго маёнткаў. Да і тых, паводле Жылібера, з цяжкасцямі адабралі 15 навучэнцаў. Ды і толькі 2 чалавека, прынятых у студэнты акадэміі, крышачку ведалі неабходную лекарам лацінскую мову. А калі насамрэч, сяляне былі таксама не вельмі задаволены, бо дзяцей ці то непрымусова забіралі з сёлаў у той час, калі яны павінны былі дапамагаць пры раллі. Ды і для сялянаў медычная адукацыя падавалася нейкай неўцямнай і не самым лепшым накірункам для іх дзяцей. Ну, а больш цікавостак пра гэтую навучальную установу і прыгоды Жылібера вы даведаецеся ў новым відэа. Калі вам цікава, чым усё скончыцца, то націсніце падабайку, а таксама падпішыцеся, калі вы першы раз патрапілі на наш канал. Акрамя гэтага мы нагадаем, што на тыдні на нашым канале выйшла першае відэа праекта «Байкі Нёманскага дна», якое прысвечана гродзенскім падземным ходам. Таму, калі не глядзелі, абавязкова выпраўляйцеся. Ну і нагадаем, што больш гістарычных цікавостак можна даведацца на нашых сторонках у Instagram і Telegram, а падтрымаць аўтараў можна кубачкам кавы на Buy Me a Coffee.